Александр Лукашенко атрымаў дазвол Масквы на размовы з амерыканцамі. Такое ўражанне складаецца пасля ягонага інтэрв'ю вядомаму відэаблогеру Маріо Наўфалу. Як узурпатар прабуе звярнуць на сябе ўвагу Дональда Трампа, якую ролю ён для сябе бачыць у перамовах Злучаных Штатаў і Расіі. Ці беларускія міратворцы могуць паехаць ва Ўкраіну? Пра гэта сёння паразмаўляем у праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце. А са мною у студыі мои госці, калегі Віталій Цыганкоў, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, аўтар і вядоўца праграмы «Двубой на Белсаце». Прывітанне, Віталій. Прывітанне. І Зміцер Міцкевіч, журналіст Белсата і вайсковы аглядальнік. Вітаю. Прывітанне. Віталь, до тебе першае пытанне. Ці ты згодны з маім сцверджаннем пра то, што Лукашэнку далі вось такі неафіцыйны дазвол поразмаўляць з амерыканцамі? Ну не, мы, конечно, можем казаць пра тое, што ў геапалітычным сэнсе Лукашенко васал Москвы, але не да такой ступені. Ну, нават васалам дазваляецца шмат больш, чым проста неяк выконваць нейкія загады. Безумоўна, гэта яго ініцыятыва яго адміністрацыі, і є, ну, скажем, такія матывы дастаткова відавочныя. Ён зараз ловіць гэтыя сігналы, якія ідуць ад новай адміністрацыі ЗША, ад Трампа, ад Маска, ад Вэнса, і хоча сказаць, што ў нечым мы адзіныя. Вот я не адзін был раней изгой, і наш беларускі погляд быў такі погляд, на які ніхто не звяртаў увагу. А зараз гляньце, я говорю тое самае, што гаворыць Трамп, Маск, што гаворыць віцэ-прэзідэнт Вэнс в некаторых пытаннях. І гэта ж самае вот Рыбакоў, міністр замежных справ Беларусі, калі выступаў там в Еўропе, ён жа пра гэта і гаварыў. Фактычна там былі копі-пейст, такія прямыя цытаты з выступу Вэнса. І мы вот крытыкуем Еўропу. Не толькі ж мы цяпер, беларуская дыктатура, крытыкуем Еўропу, а мы крытыкуем тымі словамі, якімі крытыкуе амерыканскае кіраўніцтва. Знайдзіце ў нас агульнае, звярніце на нас увагу. Вось асноўны пасыл. Так. Віталь, ты працуеш на Радыё Свабода, таму вось такая тэрмінологія радыёва ловіць сігналы. Вось калі працягнуць гэтую аналогію, Зміцер, Лукашенко не толькі ловіць сігналы, але стварае ўражанне, што ён перадае на тых самых частотах. Гэта такая нават палітычная мімікрія. Он паўтарае погляды трампістаў, так? На твою думку, якая мэта? Гэта проста піар, так? Ці нешта большае стаіць за вось гэтым інтэрв'ю? Я думаю, тут дзве рэчы. Па-першае, ён паўтарае тэзы Крамля ў першую чаргу. Таму што ўсё ж такі мы бачым, напрыклад, гэтая заява аб тым, што міратворцы там не трэба ці яшчэ штосьці, гэта впісваецца в калінкор Крамля. То бок тое, аб чым кажа Крэмль. Але ў той жа момант мы бачым то, што некаторыя рэчы там не супадаюць. Напрыклад, аб тым, што вот глядзіце, перамовы без Украіны па Ўкраіне немагчымыя. Маўляў, вот яны там трэба. Пры тым, што мы абмяркоўваем толькі 5-хвілінны фрагмент інтэрв'ю, больш, чым гадзіннага. Абсалютна. Але вось наконт таго, што ён паўтарае некаторыя тэзы Трампа і Вэнса, так тут я не думаю, што ён спрабуе тут падладзіцца. Можа быць, ну, яны працягваюць проста казаць тое, што яны і казалі раней, маўляў, у Еўропы там нейкія ваяўнічыя настроі і гэтак далей. Яны ж, дарэчы, давно казалі таксама аб тым, што гэта Вашынгтон кіруе Еўропай. Маўляў, яны там ні за што не адказваюць. Гэта таксама тэзіс іх прапаганды. Бо это ўсё злыя там Злучаныя Штаты всімі куклаводзяць, а вот Еўропа, маўляў, там ім падначальваецца. Гэта таксама тэзісы Крамля. Што Еўропа ні за што не адказвае, то бок тое же там, што не Бензя, што Лавров на мінулым тыдні пастаянна заявлялі аб тым, што там эту Еўропу, не трэба іх ні за які стол перамоваў, не хочам мы іх нідзе бачыць. І таму Лукашенко, канешне ж, будзе пры сустрэчы з прадстаўніком амерыканскага боку, ну, хоць кім заўгодна, хоць там блогерам нават, таксама расказваць вот той же самы тэзіс. Проста праблема ў тым, што некаторыя з гэтых тэзісаў, якія выкарыстоўваюцца Вэнсам і Трампам, выкарыстоўваюцца для таго, каб падняць ставкі, вымусіць Еўропу дзейнічаць. А Лукашенко гэта на полным сур'ёзе расказвае. Яны-то ж, ну, зусім іншыя мэты маюць. Так. Мы зараз яшчэ вернемся да гэтай размовы. Я прапаную паглядзець адзін фрагмент з гэтага 5-хвіліннага кавалка. Нам толькі 5 хвілінаў пакуль што далі паглядзець, а размова мае больш, чым гадзіну. Адзін фрагмент, цытата Лукашэнкі. По поводу направления туда миротворческих сил. Россия никогда с этим не согласится. По крайней мере, такая позиция России на сегодняшний день. Тем более, что руководство Европейского Союза, прежде всего в лице Германии и Франции, занимают очень агрессивную позицию в данный момент.
Не знаю, удалось Трампу на переговорах с Макроном и Стармером склонить их в сторону мира и мирных переговоров, но вы видите, они занимают очень агрессивную позицию в отношении войны России и Украины. Поэтому Россия категорически против всяких миротворческих сил со стороны европейских государств. Віталь, Лукашенко ў гэтым фрагменце сказаў, што Расія катэгарычна супраць любых міратворчых сілаў, прычым ён не сказаў, што еўрапейскіх, але ўвогуле супраць, так? Але маецца на ўвазе еўрапейскіх в першую чаргу. Чамусьці ён так катэгарычна агучвае пазіцыю Кремля, як бы гэта быў Лаўроў ці Пескоў, ці хтосьці яшчэ. На твою думку, Лукашенко пацвярджае гэтым, што ён транслюе расійскую пазіцыю, працуе перадатчыкам як бы ў Крэмлі. Ну, я калісьці, мне здаецца, якраз першым сказал про тое, што Лукашенко выконвае ролю прэс-сакратара Пуціна лепш, чым Пескоў, паколькі нават не адчувае ўсе ніякіх маральных абмежаванняў, што яму уласціва. Поэтому ён паўтарае пазіцыю Кремля, ну, перш за ўсё там, дзе яму это выгодна, там, дзе ён павінен, па-першае, засведчыць сваю лаяльнасць Пуціну і Кремлю, а па-другое, там, дзе это супадае з яго дыктатарскімі інтарэсамі беларускага рэжыму. Так што, конечно, гэта он будзе паўтараць, і тут ему нічога не ўбудзе, але лішні раз ён можа і там сказаць пра беларускі інтарэс, там нейкіх беларускіх міратворцаў, которые, зразумела, што абсалютна такая абстрактная пустая ідэя, на якую ніколі не пойдзе Кіеў, але праблема ж такіх ідэяў, іх закідываеш, а вы адмаўляеце, і вам будзе на вас негатыў, а я вось такі міратвор, я тебе закінуў добрую ідэю, любую, пустую, которую відавочна все адмовяць, але вот я прапановал нешта прыгожае, светлае беларускіх міратворцаў, а мне адмовілі. Это такая пазіцыя. Віталь, а я с тобой не пагаджуся. Што значыць все адмовяць? А што калі Путін заявіць, а моя умова, каб было 500 беларускіх міратворцаў. Калі такая, Зміцер, чыста тэарэтычна, ці магчыма, што Беларусь як одна з дзяржаваў, Беларусь, Пакистан, не ведаю, Нігерія, хто можа адбыць, так? Што она можа адправіць туды міратворцу. Ці гэта абсолютно фантастычна? Пакистан, Нігерія не былі удзельнікамі агрэсіі, саўдзельнікамі, якім ёсць Беларусь. Але Дзіма Каласкі. Да, тут, па-першае, гэты фактор. Па-другое, я, конечно, не думаю, што гэта магло б быць такой вялікай перашкодай. Калі іх там будзе рэальна 500 чалавек, умоўна кажучы, чыста сімвалічна. І калі там будзе, скажем так, міжнародны склад гэтага міратворчага кантынгенту, то туды, конечно, можна впіхнуць рэжым Лукашэнкі. А пытанне ў тым, наколькі ўвогуле в гэтым зацікаўлены будзе Захад. Вось такія умовы выконваць. Таму што у мяне складваецца ўражанне, што ўсё ж такі расейцам далі зразумець, што, канешне, хоць мы там хацелі б там падпісаць мірную умову, то я не бачу прычын, па якой зараз усе мусяць ісці на іхныя умовы. І мне здаецца, вось тое, што ім дазваляюць там выказвацца, што з імі сустракаюцца, гэта дыпламатычны ход, які дазваляе ім захаваць твар, каб расейцы маглі таксама прадэманстраваць і свайму электарату, што, глядзіце, у нас ёсць нейкія перамогі, нейкія здабычы, з намі тут размаўляюць. Потому что это ж таксама майстэрства дыпламатыі, захаваць твар праціўніка, даць яму падумаць, што ён перамог. Ім трэба даць штосьці памацаць. І таму вось такая логіка в тым, што мы нібыта вам пакажам, што у вас ёсць нейкія там перавагі, мы з вамі дамаўляемся. Нават што цікава, амерыканцы спрабуюць расейцам впіхнуць тое, што расейцы раней впіхвалі ўсім астатнім. Напрыклад, рэзалюцыі ОАН. Што яны значаць? Нічога, але расійская прапаганда расказвае то, што глядзіце, Злучаныя Штаты не падтрымліваюць антырасійскія дэкларацыі, мы на коне. Задушыць в абдымках. Віталій, я трошки з тобою таксама не пагаджуся. Мне все-таки здаецца, што вось тое, што Лукашенко так адкрыта, смела кажа, мы з Путінам размаўлялі, там, што праўда агульна, але мы паразмаўлялі, і ён адкрыта пра гэта кажа. Сам Путін пра гэта не говорить, пра то, што размаўляе з Лукашенком пра нейкія сусветныя справы. Ён гэтаму відэаблогеру Маріо досыць катэгарычна сцвярджае. Мне такое ўражанне, што гэта вось ёсць пэўная сфера, назовем гэта мандат, он атрымаў такі вось себе мандат перадаць і па гэтым канале інфармацыйным думкі Крамля, ці не?
Не, ну не то, что про конкретно вот гэта інтэрв'ю, але в целом, конечно, такі мандат ёсць і ён пастаянны, ён, я кажу, апошнія там як мінімум 3 гады з пачатку вайны Лукашенко гэтую ролю выконвае дастаткова правільна з яго пункту гледжання, але ж яна ім выконваецца в той ступені, у якой яна не пярэчыць ягоным уласным інтарэсам, якія часам могуць пярэчыць. Тады мы бачым, што пачынаюць людзі гаварыць, а вось ён тут дае сігналы захаду, а вось ён перабуваецца, чаго на самой справе няма. Не будзе он перабывацца, не мае такіх магчымасцяў, не можа ні па ніякіх, ні па палітычных, ні па ваенных прычынах, вось, а можа працягваць выконваць з рознай ступенню таленавітасці вось гэтую ролю, про якую ты і казаў. Так, Зміцер, акрамя таго, што ты удзельнік нашай дыскусіі з размоўцы, ты яшчэ аўтар рубрыкі «Аўтарская лінія фронту», якую ты падрыхтаваў. Калі ласка, покажи нам, што цікавага ты на сёння для нас тут прынёс студыю. Ну тут адразу некалькі момантаў, тому што варта ў першую чаргу заўважыць, што рэжым Лукашэнкі рыхтуецца да параду з нагоды перамогі СССР над нацысцкай Нямецчынай. Там вось 80-ю гадавіну гэтай падзеі плануецца адзначыць маштабна. Для ўдзелу запрошаныя кантынгенты з Расіі ды Кітаю, таксама і іншых саюзных рэжыму Лукашэнкі краінаў. І вот гэта таксама вельмі цікавая падзея, паколькі ўжо некалькі прайшло мерапрыемстваў па яе арганізацыі, і бачна, што рэжым Лукашэнкі робіць на гэта вялікую стаўку. Маўляў, не толькі в Маскве, а ў нас у Менску яшчэ будзе вось такое вялікае мерапрыемство. Тым больш, што ў Беларусі пабедабесие, оно адрозніваецца, оно не такое шалёнае, як в Маскве. У Беларусі не праводзяць парадаў на 9 траўня. Парады ў Менску праводзяць на Дзень вызвалення Менска, на 3 ліпеня, так званы Дзень незалежнасці республікі, які Лукашенко ввёў у 90-е гады. Віталь, вось той факт, што недзе там паміж словамі уплялі, што і вайскоўцаў з Кітаю запросіць. Гэта мае нейкае значэнне, ці гэта проста руцінная заява? Не, безумоўна, гэта мае, все гэта пошук новага, ці, ва всякім разе, другога старэйшага брата, якім Лукашенко хоча ўраўнаважыць занадта вялікі ўплыў і залежнасць ад традыцыйнага старэйшага брата, ад Крымля, ад Масквы. І мы бачым, што там не все так гладка. Мы бачым, калі праваліўся абвешчаны ўжо візіт Лукашэнкі в Кітай за некалькі дзён да так званых прэзідэнцкіх выбараў, калі абвясціла прапаганда і нават што будзе абмяркоўвацца, бац, і не паехаў. І нікому нічого не сказалі, чаму не паехаў, што здарылася. Твоя версія, што здарылася, што магло? Ну, здарыліся першыя пэўныя нязгоды былі, безумоўна, па пытанню гэтага кітайскага транзіту ў Еўропу, па пытанню гэтага крызіса мігранцкага, который стварае праблемы Кітаю, стварае праблему тым, што чарговы раз недавно Польша сказала, што будзе пагражаць санкцыямі, калі этот крызіс не скончыцца, он то сканчваецца, то зноў аднаўляецца і гэтак далей. І в цэлым, канешне, Кітай можа з'яўляцца такой процівагай, але для этого весь час Лукашенко нешта палітычна пад Кітаем прагінаецца, але мне здаецца, адваротнага такога адказу з боку Кітая, калі ён что-то заяўляе, як ён любіць Лукашенку і як ён гатовы яго абараняць перад тварам, перад наступам Расіі, вот этого не адчуваецца, няма такога. Зміцер, парад у Менску хутчэй за ўсё будзе той самы дзень, што і ў Маскве, 9 траўня, так? Твой прагноз, што можа адбыцца? Ці Лукашенко палетіць на маскоўскі парад і потым вернецца ў Менск, запланаваўшы свой пазнейшыя гадзіны, так? Будзе і там, а мы памятаем, якія праблемы выклікаюць яго візіты ў Маскву на парад асабліва. То ён дайсці не можа, то ў шпіталь трапляе, то раней выязджае, чым все астатнія лідары былога СССР. Цэлы спісак можна тут працягваць, да? Як гэтым разам можа быць, улічваючы вось міжнародную абстаноўку, улічваючы палітыку новую Злучаных Штатаў? Мне здаецца, што яму рэальна трэба будзе паехаць у Маскву, таму што ўсё ж такі гэта дэманстрацыя лаяльнасці свайму непасрэднаму гаспадару. Для Пуціна вельмі важна, каб прысутнічалі все ягоныя падначаленыя, так бы мовіць. І я думаю, тут ад гэтага будзе вельмі складана адмовіцца. Плюс, зноў жа, в Маскве парад звычайна з раніцы, першай палове дня, вось все гэтыя мерапрыемствы. Таму, улічваючы тое, што гэта ўжо травень, на вуліцы яшчэ святло, то бок Лукашенко можа перанесці свой там парад крыху пазней, слетаць у Маскву на нейкую такую пратакольную частку, пасля вярнуцца. Верагодна, для яго гэта будзе складана, асабліва ўлічваючы ўзрост і ягоную фізічную форму, якую мы апошнім часам назіраем, улічваючы тыя мерапрыемствы, пра якія ты ўзгадаў. Але тут ўсё ж такі не атрымаецца такі палітычны фартэль выкінуць, хаця з другога боку. Калі
расейцы будуць, скажем так, далей ствараць вобраз таго, што, ну, скажем так, даражэй прадаваць Лукашэнку захаду, так бы мовіць, ствараць вобраз таго, што ён нібыта незалежны кіраўнік, вот, маўляў, Аўтаномны. да, што ён вось уплывае тут на нейкія рашэнні і гэтак далей, а расійская прапаганда таксама часам так рабіла, маўляў, это ж все там Лукашенко робіць, гэта ж ягоныя асабістыя рашэнні і ініцыятывы. І калі яны далей будуць прадаваць гэты вобраз, то можа быць сімвалізм таго, што Лукашенко не паехаў у Маскву, а зрабіў свой уласны парад, можа быць яшчэ вот адным такім аргументам. Паглядзіце, это вот чалавек, который вядзе незалежную ад Масквы палітыку. То бок, што ім будзе патрэбна прадэманстраваць в той момант? Верагодна, ад гэтага таксама будзе залежаць тое, як ён сябе будзе паводзіць. Віталь, твоя версія, бо мы ведаем, што для абодвух дыктатараў гэта 9 траўня, парады, вся вось гэта мілітарысцкая як бы сцэнаграфія, дэкарацыі, яны маюць велізарнае значэнне, асабліва падчас вайны. Я вот, Диме, а думаешь, ему самому не хочется гэты вось иметь имидж менавіта самастойнага незалежного? Это только Москве трэба в пэўных ситуациях? Ему это заўсёды трэба таксама? Ему, конечно, хочется. Пытанне ў тым, што не заўжды... Ему это дазваляюць? Да, наколькі дазваляюць. То бок часам дазваляюць, часам прыглушаюць эту ролю, да? Не, ну тут нават бачна па тым, як ён сябе паводзіць. Ну, з тым вот той же самы мігранцкі крызіс, які ты ўзгадваў. Вось адразу бачна, ну вот можаш ты дзесьці лавіраваць альбо не можаш, тому што ну нават калі палякі кажуць, што трэба неяк вырашаць пытанне, а тут ты разумееш, што пытанне асабліва не вырашыш, тому што гэта Крэмль вырашае пытанне, это з ФСБ трэба разбірацца. Ну я думаю, все-таки 9 травня это такая рэч, которую Путин в розныя гады по-рознаму вырашаў. Бывала, калі много было там удзельнікаў, бывала, дарэчы, в нармальныя часы не супрадзенне, наадварот, супрацоўніцтва России с Западом в нулевые годы. Там американские войски удзельнічалі в параде и британские войски в нулевые годы, калі Путин еще был зусім іншым, во всяком разе формально. Он стал іншым пасля сваёй мюнхенской прамовы в 2007 году. Ну а потом наступил Крым и так далее. Так что, а часам нікога не было, были только российские войски, и Лукашенко дозволялся не проезжать. Я думаю, что калі он попросіць, то мне тут важней быць, вось, і некая ситуация складецца, калі Москва скажа, ну, мы на гэты раз можем и так абысціся. Не думаю, что это будет таким уж строгим пытаннем. А мне вось здаецца, ведаеце што гэта будзе залежаць ад прагрэсу перамоваў паміж амерыканцамі. Да столько всего еще до мая здарыцца, что... Так, але мы ведаем, што Путин хацеў бы закончыць вайну, да, ну, не то, што хацеў бы закончыць вайну, але з'яўлялась гэта дата. А Трамп казаў пра ранейшую дату нават. Ну, это жаданне Трампа, пакуль што вялікага жадання ў расейцаў скончыць вайну. Трамп казаў за адзін дзень, мы памятаем. Не, так, але ён казаў таксама пра Велікдзень, які ў канцы красавіка, то бок яшчэ на некалькі тыдняў раней. Фактычна праз колькі? Праз 1,5 месяцы, так? Да, вот, дарэчы, яшчэ одна важная навіна, то што Лукашенко мадэрнізуе войска. Вось польскі партал Defense24 апублікаваў справаздачу, паводле якой у апошнія гады афіцыйны Менск актывізаваў падрыхтоўку вайсковага рэзерву, а таксама павялічыў закупкі адносна новых мадэляў узбраення ў Расіі. Ну, маўляў, вось гэта таксама знак таго, што рэжым крыху спрабуе дастасавацца да тых умоваў, якія ёсць навокал яго. Ну вот вайна ідзе, і мы вот хочам паказаць, што яны пастаянна падкрэсліваюць, мы нібыта абараняем краіну, ну хаця паўзучая акупацыя Расіі адбываецца. Добра, а як ввогуле вось гэта так званая мадэрнізацыя, про якую піша польскі партал Defense24, яна паўплывала на патэнцыял вайсковы, бо тое, што праверкі баявой гатоўнасці, перасоўванне невялікіх груп войскаў увесь час па Беларусі адбываюцца, такая паказуха, скажем так, але на рэальны баявы патэнцыял, як это ўплывае? Я не думаю, што ёсць нейкі вялікі ўплыў, таму што тая колькасць узбраенняў, якая закупаецца, адносна абмежаваная. Ну окей, добра, 100 БТРаў новых, ну як бы гэта не нейкі аб'ём, які рэальна можа штосьці вырашыць. Плюс, да, некаторыя закупкі абсалютна безглуздыя. Ну, напрыклад, 500 разоў хваляцца закупкай гэтых Су-30СМ. Да яны не трэба для Беларусі. Гэта двухрухавіковы самалёт, які патрэбен для агромных тэрыторый. В Казахстане на ім можна лятаць, там гэтак далей. Для Беларусі ён проста не трэба. І расейцам патрэбны ў Беларусі? Ён патрэбны быў расейцам для таго, каб, груба кажучы, распіліць грошай. Гэта ж таксама, ну, бюджэтная арганізацыя, трэба прадаць. То бок
тыя самыя схемы все. Я, можа, не трэба быць военным экспертам, але ставлюся на одну такую вядомую лічбу, што за все гады беларускай незалежнасці траты военного бюджэту Беларусі былі намного менш, чым у суседзяў. Фактычна сярод всего рэгіёна толькі Малдова мела менш, а Беларусь мела 1,3, 1,5. Нават зараз, калі яны павялічвалі, это все яшчэ сума намного меншая, чым у Польшы, Літвы, Расіі, Украіны. Так. І вось і пра гэта хацеў цябе запытаць, Віталь. Беларусь не павялічвае фактычна значных выдаткаў на абарону, нягледзячы на тое, што працягваецца вайна Расіі супраць Украіны. З тэрыторыі Беларусі быў здзейснены напад на Украіну. Беларусь, рэжым Лукашэнкі, лічыцца афіцыйна удзельнікам вайны, суагрэсарам. Суседзі ўзброіваюцца, Польша, Літва, Латвія павялічваюць выдаткі. Польша выдатковая 4,7%. Это план, ці ўжо это Не, рэальнасць? 4,7. План гэта 5%. Найбольш ва ўсім НАТО, больш, чым США. Штаты выдатковыя трошкі больш 3%. Грэцыя таксама шмат выдатковая. Это звязана з канфліктам з Турцыяй, хаця абедзве дзяржавы ў НАТО. Дык вось пытанне, чаму Лукашенко, калі сапраўды злое НАТО там узброіваецца на захадзе, тут украінцы, правда, там яшчэ нейкія там добраахвотнікі, экстрэмісты, чаму б не павялічыць выдаткі? Чым справа? Тут вельмі практычна, я думаю, адказ всім нам зразумелы, бо ён пад расійскім парасонам военным. І в дадзеным выпадку ён думае, ну слухайце, ну павялічу я 1,3 на 1,5 і на 1,7, все роўна я ад НАТО не адаб'юся в выпадку чаго. Это не мае ніякага значэння. 200 ці 100 БТРов закупім, мы гэтым ад НАТО не даб'емся. Адбіцца мы можем только с допомогой России. Поэтому он ставит на политичное вырашение этого питания, а не тратить, так сказать, бюджетные гроши, лепш там раздать чиновникам, ці кому, чем тратить на лишние БТР. Вітер, под расійскім ядравым парасонам. Менавіта, ну бо вось якраз таки тое, што аказвае ўплыў на сітуацыю і значна. Гэта якраз размяшчэнне расійскай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Бо гэта істотна абмяжоўвае як і яе незалежнасць, гэтак і ўвогуле магчымасць манёвру непасрэдна для самога Лукашэнкі. Пры гэтым, адзначаючы, дарэчы, вось яшчэ адно савецкае свята 23 лютага, міністр абароны Лукашэнкі Хрэнін выдаў вось такую цікавую заяву. С перемещением на нашу территорию ядерного оружия в перспективе будет размещен самый современный ракетный комплекс «Орешник». Это все значимо повышает нашу силу, наш потенциал. Мы это делаем не для того, чтобы кого-то пугать. Мы это делаем, чтобы с нами не разговаривали с позиции силы. Вось толькі тут паўстае пытанне, чый ваенны патэнцыял мае на ўвазе Хрэнін. Рэжым Лукашэнкі ніякага ўплыву ні на ядравую зброю, ні на тыя ж самыя арэшнікі на тэрыторыі Беларусі абсалютна ніякага не мае і мець дакладна не будзе. Размяшчэнне гэтай зброі хутчэй азначае поўную дэкаратыўнасць як самога Хрэніна, гэтак і ягонага ведомства. І таму вот гэтыя заявы выглядаюць вельмі дзіўна. Яны все ў сваёй вось гэтай прыдуманай рэчаіснасці, там, дзе размяшчэнне расійскай зброі, нібыта павялічвае іх суб'ектнасць, і яны нібыта будуць прымаць нейкія рашэнні з ёй звязаныя. Віталь, ты згодны з гэтым сцверджаннем з метра? Што ўвогуле гэтыя заявы пра ядровую зброю азначаюць? У мяне нават няма ўпэўненасці, ці сапраўды гэтая зброя там ёсць. Да гэтага моманту няма адназначнага пацверджання, што ядровая зброя расійская ёсць у Беларусі. Спецыялістамі, спецслужбамі няма такого пацверджання, і мне здаецца, нават на самой справе яны ведаюць, што няма, але не могуць это публічна заявіць, каб не спалохаць, не разбурыць всякія гэтыя лукашэнкаўскія заявы, бо калі бы яна была, мне здаецца, захад рэагаваў бы намного больш рэзка в публічнай сферы і военной сферы, а ніякай рэакцыі няма такого пасля всех этих заяў. Ну а смешны, Лукашенко можа сказаць, што яго там бацька загінуў на вайне і гэтак далей, то бок чалавеку ёсць такое нават палітычная неабходнасць слухаць, а его нават бывае без ніякай неабходнасці, просто такая псіхалагічная. Таму што лішні раз, калі ён уже нават даходзіла, што пра чемоданчик нейкі кажуць, чемоданчик можа быць, только там кнопкі ніякай няма в этом чемоданчике. Так, а на контррэакцыі, дарэчы, а захад не заўсёды рэагуе. Я вот памятаю, калісьці падчас самміта НАТО ці сустрэчы міністраў у нас быў брыфінг такі паўзакрыты для журналістаў. Я задаў пытанне, ці НАТО рэагуе, ці будзе рэагаваць на размяшчэнне ядравай зброі, про якую ўжо Лукашенко пачаў казаць. На што даволі высокапастаўлены прадстаўнік НАТО, па-мойму, гэта адзін з прадстаўнікоў тых, якія займаюцца менавіта выведкай на ўзроўні НАТО, заявіў, што для іх няма патрэбы рэагаваць на гэта. Для іх сітуацыя радыкальна не мяняецца. Што зброя ядравая ёсць в Калінінграде, ці ў Беларусі, ці пад Петербургам, для іх на такое рэагаваць не збіраюцца.
Сябры, на гэтым мы скончваем нашу размову, гэта яшчэ не ўсё пра свеце. Я нагадаю, што са мною суды былі мае калегі Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік радыё Свабода і аўтар праграмы «Двубой» на Белсаце. Дзякуй, Віталь. Дзякуй вам А за таксама Зміцер Міцкевіч, вайсковы аглядальнік, аўтар рубрыкі «Лінія фронту» і журналіст Белсату. Дзякуй, Зміцер. А ў прасвеце гэта яшчэ далёка не ўсё. Мы паглядзім яшчэ аналітычны агляд галоўных падзеяў вакол Беларусі. Міністр замежных справаў Лукашэнкі з высокай трыбуны ААН распавядае пра тое, наколькі дэмакратычная і прававая дзяржава Рэспубліка Беларусь гучыць як нешта з паралельнай рэальнасці. Але прадстаўніка рэжыму, які знаходзіцца пад міжнароднымі санкцыямі, сапраўды запрасілі ў Швейцарыю. Ці можна гэта лічыць прарывам дыпламатычнай изоляции в Менску? Виталь Бабин. Конечно, у нас не все гладко, но все, что я сказал про нас, это правда. Прыехаў у Швейцарыю, каб адбельваць рэжым Лукашэнкі, досыць нечаканым сталася запрашэнне міністра замежных справаў Максима Рыжанкова на 58-ю сесію Рады ААН па правах чалавека і канферэнцыю па разбраенні. Лукашэнкаўскі міністр, паводле тэлеграм-каналу «Глас Міда», меўся выступіць з палымянай прамовай. Аднак па факту Рыжанков амаль не адрываў вачэй ад паперкі і бравіраваў прапагандысцкімі штампамі, якімі ён абмалёўваў правовые досягнения Беларуси. Политически грамотно активный. Добавите к этому бесплатные детские сады, среднее высшее образование и здравоохранение. Могут ли быть в такой стране фундаментальные проблемы с правами человека, как это все понимаем большинство из нас? Не просто могуць, а парушаюцца на ўсіх магчымых узроўнях, сведчаць штомесяц справаздача праваабаронцаў, пра што Рыжанкоў, канешне ж, прамаўчаў. Пры гэтым самых беларусаў абурае не столькі тое, што міністр кажа пра Беларусь, колькі сам факт таго, што чалавека, які знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі, гэтыя самыя еўрапейцы запрасілі ў Жэневу. Гэта фактычна як шалудлівы кот. Рыжанкоў паспрабаваў патрапіць у Жэневу. Ну, ведаеце, кот можа знайсці любую дзірку і залезть у гэтую дзірку. Ён з параднага ўваходу уехаць у Швейцарыю, Еўрапейскі Саюз не можа, таму зайшоў вось так, скажем, з запаснога ўвахода ці выхаду, да? Айчынная прапаганда досыць стрымана напісала пра гэты візіт. Не было тут нейкай бравады ці гонару за тое, што рэжым Лукашэнкі нарэшце прарваў дыпламатычную блакаду на Захадзе. Затое з вуснаў самога Рыжанкова крытыка на адрас Захаду ў Жэневе сыпалася як у шоу прапагандыста Азаронка. Еще пример циничности. В ЕС запрещают прямо или косвенно право на передвижение через границу не только своих граждан, но и граждан Белоруссии и России, через нашу с Евросоюзом границу. Я имею в виду не всех в Евросоюзе, а вот Польшу, Литву, Латвию. Мы, кстати, знаем, чего они боятся. Правды. Правды, которую с собой привезут их граждане из поездки в наши страны. Як паведамляе дзяржаўнае агенцтва Белта, падчас візіту на сесію ААН Максим Рыжанкоў сустрэўся з намеснікам прэм'ер-міністра Кыргызстану, міністрамі замежных справаў Бахрэйна, Венесуэлы, Грузіі, Кубы, Ірану, а таксама прадстаўнікамі Зімбабве і Кеніі. Я думаю, што Рыжанкоў будзе прыбегаць да гэтага інструменту міжнародных арганізацый, можа і ў Парыж калісьці прыехаць, бо там ёсць ЮНЕСКО, у Вену прыехаць, зноў жа такі там ёсць аддзяленне ААН у Вене, для таго, каб такую камунікацыю ажыццяўляць. Пытанне, што ён прапануе падчас гэтых размоў. Прапановваеш з боку лукашэнкаўскага міністра прадказальнае, да прыкладу, правесці глобальную перазагрузку ў галіне правоў чалавека, а гэта значыць прымаць рэпрэсіўны рэжым Лукашэнкі такім, якім ён ёсць. Спасибо за внимание. А Лукашенко узяўся за рэлігію. На гэтым тыдні ён сустрэўся з мітрапалітам беларускай праваслаўнай царквы Веніямінам. Здавалася б, што тут такога? Але гэта ўжо другая сустрэча дыктатара з мітрапалітам цягам лютага. Што яны рыхтуюць і чаму за праваслаўнай царквой Беларусі варта пільна сачыць? Пра гэта у наступным сюжэце. Цягам лютага дыктатар занурыўся ва ўпарадкаванне рэлігійных інстытутаў Беларусі. З ягоных вуснаў гучаць заявы з сенсацыйна-інавацыйным падтэкстам. Понимаете, храмов много, но должен быть наиважнейший храм, святыня, куда будут приходить люди не только из Беларуси, не только наши соседи, но и из дальнего зарубежья. Мы создадим такие центры притяжения наших верующих
какой бы конфессии они ни принадлежали. Ці не замахнуўся Лукашенко на стварэнне беларускага варыянту Меккі, дзе хрысціяне, мусульмане, іудзеі і іншыя змогуць маліцца разам. У кожным разе зразумела, што рэжым прагне праз так званыя рэлігійныя цэнтры трымаць пад кантролем усе канфесіі і цэрквы. Тут любая дзяржава, ну а у прыватнасці асабліва аўтарытарная дзяржава мусіць трымаць вось гэтыя інстытуты ў цэнтры увагі. Ну, вось гэты момант, который там называецца у паліталогіі кааптацыя, гэта значыць прыцягненне, заангажаванне вось пэўных такіх важных актораў, ці то асобы, ці інстытуцыі, уключэнне ў сваю там павестку. Пэўныя рэлігійныя інстытуты мой сапраўды варта трымаць пад кантролем. На гэтым тыдні Лукашенко ў другі раз за месяц сустрэўся з Веніамінам, мітрапалітам беларускай праваслаўнай царквы, якая падпарадкаваная маскоўскай РПЦ. Калі прэзідэнт Зеленскі і украінская выведка кажуць праўду пра магчымы сцэнар вайсковай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі ў 25 годзе, РПЦ на тэрыторыі беларускага плацдарму стане больш актыўнай. Господи, памілуй! Патэнцыйны напад Расіі, напрыклад, на балтыйскія дзяржавы, можа абгрунтоўвацца і тым, што там, маўляў, жывуць нашыя, рускія, там нашыя праваслаўныя цэрквы. Таму сашыць варта не толькі за вучэннямі «Захад 2025», але і за дзеяннямі прамаскоўскай праваслаўнай царквы ў нашай краіне. Дарэчы, варыянт поўнай анексіі Беларусі таксама будзе звязаны з анамальнай актыўнасцю РПЦ, якая з'яўляецца важным инструментом российской державной пропаганды. Я знаю, что наша православная церковь всегда ревностно ко всему относилась параллельному. І, магчыма, таму Лукашенко з мітрапалітам Веніамінам падчас сустрэчы зусім не абмяркоўвалі так званую саюзную дзяржаву, а засяродзіліся на датах, звязаных выключна з гісторыяй хрысціянства ў Беларусі. Гаворка шла пра 3 юбілеі: 555-годдзе абраза Маці Божай Жыровіцкай, 505-годдзе Жыровіцкага кляштара, збудаванага, дарэчы, уніятамі, і 900-гадовы юбілей Спаса Єфрасініўскага кляштара ў Полацку, які паўстаў за дзесяткі год да першай летапіснай згадкі пра горад Москва. А Зеленскі рыхтуецца ляцець у Вашынгтон. Візіт ужо пацверджаны адміністрацыяй Трампа. Гэта азначае, што ЗША з Украінай дасягнулі пагаднення ў пытанні стратэгічных рэсурсаў. Тым часам адзін за адным у ЗША прызямляюцца еўрапейскія ўрадавыя самалёты. Лідары дзяржаваў еўразвязу спрабуюць наладзіць дыялог з прэзідэнтам ЗША. Якая стратэгія ў Еўропы? Як яна можа дапамагчы ў завяршэнні гэтай вайны? У тэме разбіралася Надзея Бельская. Агрэсія Путіна на Украіне не спыніцца, сказаў брытанскі прэм'ер і абвясціў пра рэкорднае павелічэнне выдаткаў на абарону. У бліжэйшыя 2 гады яны вырастуць на 2,5% ад ВУП. Российские шпионские корабли погрожают нашим водам. Российские самолеты урываются у нашу поветранную простору. Российские кибератаки поражают Национальную службу аховы здоровья. А ўсяго 7 год таму сярод белага дня на вуліцах Солсбері адбылася расійская хімічная атака. Пры гэтым прыкладна на 0,5% скарачаюцца выдаткі на замежную гуманітарную дапамогу, у тым ліку Украіне. Трамп на гэтае рашэнне ніяк не ўплывае, запэўнівае Стармер і нагадвае, перамовы па Украіне маюць адбывацца толькі з яе удзелам. Справядлівага міру для Украіны патрабуюць і ў Польшчы. Гэта прэзідэнт краіны Анджэй Дуда з Трампам абмеркаваў асабіста падчас візіту ў Вашынгтон. Ён распавёў, што мусіць узначаліць перамовы, і таму няма іншага выйсця. Бо гэта адзіны шлях да заканчэння вайны. Гэта таксама азначае ўзмацненне Украіны і амерыканскую прысутнасць ва ўкраіне. Хутчэй эканамічную прысутнасць пра вайсковую гаворка не вялася, удакладняе Дуда. Гэтую ролю пасля імавернага падпісання мірнага пагаднення на сябе гатовая ўзяць і Еўропа. Аднак спачатку трэба ўпэўніцца ў яго надзейнасці, заявіў французскі прэзідэнт на асабістай сустрэчы з Трампам. Варта ўпэўніцца, што мы ствараем надзейныя гарантыі ў кароткатэрміновай перспектыве. Францыя гатовая да супрацы ў гэтым пытанні, як і шмат маіх еўрапейскіх калегаў. Але для нас таксама істотная
амерыканскае падтрыманне, бо гэта таксама гарант бяспекі. Бяспекі не толькі для Украіны, але і для самой Еўропы. Недастаткова спыніць баявыя дзеянні ва ўкраіне. Трэба паслабіць ваенны патэнцыял Расіі настолькі, каб гэтая агрэсія не перакінулася на краіны Еўропы. Умацоўвайце Еўропу, зрабіце нас настолькі моцнымі, наколькі гэта магчыма. Трэба нарошчваць армію з неймавернай хуткасцю, таму што стрымліваць далейшую актыўнасць Расіі, далейшае ўварванне ў іншыя краіны – гэта самае галоўнае. Шчыльны дыялог ЗША з Расіяй, па сутнасці антыукраінскую рыторыку Трампа пра таго ж дыктатара без выбараў, Фрэдэрыксэн каментуе даволі шчыра. У гатовасць Пуціна да мірных перамоваў дацкі прэм'ер не верыць і больш не чуе ўпэўненасці ў ЗША. Еўрапейцы маглі бы здабыць большую стратэгічную аўтаномнасць. Калі б яны выдаткоўвалі больш на ўласную абарону, ім бы не даводзілася гэтак залежыць ад пазіцыі ЗША. Еўропа дэманструе поўную салідарнасць унутры звязу, лічыць эксперт. Пры гэтым відавочная і ўнутраная канкурэнцыя сярод еўрапейскіх лідараў. Як бы Францыя не намагалася ўзяць на сябе істотныя палітычныя і вайсковыя пытанні, першым з Трампам сустрэўся менавіта польскі прэзідэнт. Цяпер місія еўрапейскіх лідараў заахвоціць Вашынгтон захаваць дапамогу ўкраіне, прынамсі часткова захаваць ваенныя базы ЗША ў Еўропе і, магчыма, прыцягнуць новы ваенны кантынгент. А Расія і ЗША працягваюць свае сепаратныя перамовы. Калі падчас першага спаткання ў Саудаўскай Арабіі амерыканцы прабавалі намацаць, ці расейцы наогул гатовыя сур'ёзна размаўляць пра мір, то чаго тычыцца другі раунд? Ён зноў праходзіць без удзелу Украіны і дзяржаваў Еўропы. Гэтым разам у Турцыі. Сюжэт Насты Ільіной. Белы дом і Крэмль працягваюць перамовы ў Саудаўскай Аравіі без удзелу Украіны і заходніх дзяржаваў. На гэтым тыдні адбыўся другі раунд перамоваў прадстаўнікоў ЗША і Расіі ў Эр-Рыядзе. Цяпер паэтапна рэалізуюцца дамоўленасці, што былі дасягнутыя як кіраўнікамі краінаў, так і дэлегацыямі высокага ўзроўню ў Эр-Рыядзе. Ідзе рыхтаванне кантактаў на экспертным узроўні праз Міністэрства замежных справаў. Далей праца будзе працягнутая. У выніку мы пяройдзем да фактычнага рыхтавання сустрэчы на высокім узроўні. Таксама афіцыйныя асобы Расіі і ЗША правялі тэхнічныя перамовы ў Стамбуле. Па словах Масквы, перамовы былі накіраваныя на вырашэнне двухбаковых пытанняў з Вашынгтонам. Прычым напярэдадні удзельнікаў час і месца сустрэчы не анансавалі. Можна было толькі здагадвацца, што перамовы могуць датычыць аднаўлення дыпламатычных кантактаў паміж краінамі, на што намякаў Сергей Лаўроў. Хіба словы прэзідэнта Зеленскага былі прарочымі. ЗША зрывае блакаду рэжиму Путіна. На жаль, президент Трамп з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. І калі Трамп выстаўляе ўкраіне рахункі за фінансавую ваенную дапамогу ЗША, то прэтэнзіяў да самога Пуціна Вашынгтон не дэманструе. Наадварот, прэсавы сакратар Пуціна Пяскоў пацвердзіў, што пасля падрыхтоўчых захадаў можа адбыцца сустрэча двух лідараў. Пакуль няма падрабязнасцяў, дзе і калі, пры якіх абставінах. Аднак пры неабходнасці таксама можа адбыцца тэлефонная размова. Пра жаданне сустрэцца з Пуціным узгадываў і прэзідэнт Трамп. Адна вельмі важная рэч. Я сапраўды хацеў бы хутка сустрэцца з прэзідэнтам Пуціным і спыніць гэтую вайну. І гэта не з прычын эканамічных ці нечага іншага. Гэта з пункту гледжання таго, што мільёны жыццяў марнуюцца. Прыгожыя маладыя людзі гінуць на полі бою. Я бачыў карціны таго, што адбываецца, і мы сапраўды павінны спыніць гэтую вайну. Дэманстрацыя лаяльнасці Крамлю – гэта псіхалагічны ціск з боку Трампа на Украіну, украінскага прэзідэнта і украінскі народ. Каб, да прыкладу, Зеленскі быў больш згаворлівы. Таксама ёсць верагоднасць, што Трамп спрабуе заманіць Пуціна ў пастку, каб Пуцін не змог працягваць вайну, пакуль ён у Белым доме. У Пуціна свае жаданні. Ён не хоча скончыць вайну, не хоча сварыцца з Трампам, а галоўнае, хоча дамагчыся, каб Трамп больш не даваў зброю краіне. А той зброі, якую перадала адміністрацыя Байдена, хопіць яшчэ на паўгода. Слова за еўрапейскімі партнёрамі Украіны. Дарагія сябры, гэта ўсё на сёння ў праграме «Прасвет» на Белсаце.
калі вы не паспелі цалкам паглядзець нашу праграму, альбо хочаце вярнуцца да яе, захочу, шукайце на YouTube-канале Белсат News і на партале belsat.eu. Але рабіце гэта толькі тады, калі для вас гэта бяспечна. А для вас працаваў я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. До сустрэчы роўна праз тыдзень. Трымайцеся!